Вітаю вас! В эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Да дня настаўніка педагогі прымаюць віншаванні і падзякі за сваю працу ад вучняў, бацькоў і калег. Ратаўнікі ў белых халатах. Прадстаўнікі Віцебшчыны заваявалі серабро адкрытых рэспубліканскіх спаборніцтваў брыгад службы хуткай медыцынскай дапамогі. Творчасць, стыль і прызнанне. У Віцебску адкрылася выстава да паўвекавога юбілею кафедры дызайну і моды Віцебскага тэхналагічнага універсітэта. Шлях традыцый, інавацый і поспеху. Віцебскі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт адзначае 60-годдзе. З нагоды юбілею ў ВНУ зладзілі святочнае мерапрыемства. Да віншавання установы адукацыі далучыліся прадстаўнікі Міністэрства адукацыі Беларусі, кіраўніцтва вобласці, горада, а таксама выкладчыкі, студэнты і выпускнікі. Універсітэт прайшоў вялікі шлях станаўлення ад невялікай беларускай школы тэхналагічнай адукацыі да сучаснага кластара. Сёння тут працуе зладжаны калектыў прафесіяналаў. За ўклад у навуковую, спартыўную і творчую дзейнасць выкладчыкі атрымалі заслужаныя ўзнагароды, у тым ліку звання ганаровы прафесар ВДТУ. Технологический университет всегда славился своими выпускниками, научными школами, научными достижениями, свершениями. Всегда вы были лучшие, одни из лучших в подготовке экономистов, в подготовке дизайнеров, в подготовке модных коллекций. Я хочу пожелать вам на следующий отрезок времени, на следующие 60 лет, пожелать не только сохранить то, что вы имеете, но еще и в разы приумножить. 29 лет я преподаю в этом вузе. Наверное, я истинный педагог, и в преддверии Дня учителя также хотелось бы пожелать здоровья, успехов, удачи всем педагогам. За эти 29 лет было разное. Студенты меняются, но с ними интересно. За последние годы мы открыли и IT-специальности, и энергетику, которая очень востребована в нашем регионе, мультимедиа, дизайн и другие направления. Поэтому мы движемся вперед согласно времени. Не собираемся останавливаться. Сёння Віцебскі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт рыхтуе будучых эканамістаў, дызайнераў, тэхнолагаў, інжынераў, праграмістаў, а галоўнае сапраўдных патрыётаў сваёй краіны. Новыя магчымасці. Адразу два новыя аб'екты адкрылі напярэдадні фестывалю кірмашу працаўнікоў вёскі «Дажынкі-2025». Мадэрнізаваны ўчастак паштовай сувязі ў Чашніках і кабінет камп'ютарнай тамаграфіі ў Новалукомельскай цэнтральнай раённай бальніцы. Наш корэспандэнт Ілья Лапацінскі з падрабязнасцямі. Абноўлены ўчастак паштовай сувязі ў Чашніках прымае першых кліентаў. Напярэдадні абласнога свята працаўнікоў вёскі аб'ект змяніўся. Закупілі новую мэблю, замянілі інжынерныя камунікацыі, зрабілі сучасны рамонт. Пасля перапланіроўкі памяшкання стала больш прасторным, з'явіўся і новы магазин з пашыраным асартыментам тавараў. Аддзяленне паштовай сувязі ў Чашніках абслугоўвае больш за 150 населеных пунктаў, гэта каля 9,5 тысячы чалавек. Паслугамі карыстаюцца жыхары райцентра и ближайших вёсок. Почта очень хорошая, обслуживает очень хорошо, по талончикам. Я довольна. Я сама вот с Новолукомля, но живу в деревне, и почта делает доставки. Заказываешь, они делают доставки. Очень приятно. Конечно, чтобы у нас побольше было таких мероприятий хороших, особенно для пенсионеров. Здание было уже постройки, наверное, 70-х годов, но сейчас приобрело прекрасный внутренний вид, улучшились условия для самих, будем говорить, работающих, ну и для нашего населения. Услуги, конечно же, почты, они неоценимы, и мы это все понимаем, ну и объект, конечно, по душе всем жителям нашего района. Важное обновление и у Новолукомельской центральной районной больницы. Тут з'явіўся кабинет компьютерной томографии. Дзякуючы сучаснаму абсталяванню дыягнастычнае абследаванне змогуць прайсці не толькі жыхары Чашнінскага района, а і пацыенты з Сенінскай і Талачынскай раённых бальніц. Акрамя таго, высокатэхналагічная дыягностыка стане больш даступнай для насельніцтва суседняга Крупскага района Мінскай вобласці.
Открытие нового кабинета компьютерной томографии – это большое событие для Чашнинского района. Это важный шаг в улучшении медицинской инфраструктуры нашего региона. Установка современного оборудования позволит нам повысить качество диагностики, сделать ее более доступной. Специалисты нашего учреждения прошли обучение и готовы приступить к работе. Начнем работу пока в одну смену, в дальнейшем организуем работу круглосуточно. Я уверен, что мы справимся с поставленной задачей, которая возлагается, и загрузим оборудование в полном объеме. Сильные регионы – это залог успешного развития нашей страны. И, конечно же, сильный регион – это не только крепкий агропромышленный комплекс, новые инвестиции в промышленную и производственную инфраструктуру, но и жизнь людей, социальная инфраструктура. Это условия для здравоохранения, образования, культуры, спорта. И я уверен, что это будет являться хорошим стимулом для того, чтобы чашники и дальше поступательно и эффективно развивались в своем социально-экономическом развитии, и чтобы эта земля была уютной и удобной для ее жителей, чтобы люди гордились своей малой родиной, ну и, конечно же, жили, работали именно здесь. Да фестывалю кірмашу працаўнікоў вёскі дажынкі ў раёнах традыцыйна абнаўляюць аб'екты сацыяльнай, культурнай і спартыўнай сфер. Чашнікі не проста папрыгажэлі, жыццё для месячаў стала яшчэ больш камфортным. Ілья Лопатинский, Константин Лебедев, навіны, Чашнінскі раён. Любимыя школьнікамі і лепшыя ў сваёй справе. Напярэдадні дня настаўніка па ўсёй краіне ладзяцца ўрачыстыя мерапрыемствы. З нагоды прафесійнага свята педагогі прымаюць віншаванні, словы ўдзячнасці і ўзнагароды за самаадданую працу. Наша здымачная група наведала і ўрачыстасці, і ўрокі. Пазнаёміліся з настаўніцай пачатковых класаў і даведаліся, як прывіць малым цягу да ведаў. Падрабязней у наступным матэрыяле. Калі твоя настаўніца крыху чараўніца, то кожны дзень у школе прыносіць не толькі новыя веды, а и радость спасцігаць навуку. Наталья Николаевна немного волшебница, потому что когда она входит в класс, все становятся более спокойными и все увереннее в себе становятся. Для нее ошибка – это не провал, потому что если кто-то ошибается, она не ругает. Потому что ошибка – это просто не туда свернутая тропинка, которую можно уйти. Я знаю, что Наталья Николаевна поддержит, научит и поможет. Она очень добрая и любит нас. Она очень любит детей, и она очень любит учить детей. Наталья Няфёдова з педагагічнай дынастыі. Тое, што будзе настаўніцай, быццам лёсам наканавана. У выбары прафесіі не сумнявалася. Пасля заканчэння Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Машэрава ўжо 27 гадоў працуе ў першай віцебскай гімназіі. Не проста навучыць чытаць і пісаць. Упэўнена, роля першай настаўніцы особливо отказная. Первый учитель должен научить самым основным базовым знаниям, которые положены. Это научиться считать, научиться писать, знакомиться с окружающим миром. Но самое главное, по моему мнению, все-таки это надо научить ребенка учиться. Чтобы он хотел, чтобы он с желанием ходил в школу, чтобы он любил делать, ведь это же так пригодится ему в будущем. Прафесія педагога – прызванне і натхненне. Напярэдадні дня настаўніка лепшыя ў сваёй справе прымаюць віншаванні, падзякі і ўзнагароды. Яны рыхтуюць пераможцаў алімпіяд і конкурсаў творчых праектаў і даследчых работ, выхоўваюць грамадзян і расцяць таленты, працуюць на вынік, іх падапечныя атрымліваюць стабільна высокія балы цэнтралізаваных экзаменаў. Труд учителя – это поистине уникальное явление. Я так считаю, чтобы быть учителем, это надо прежде всего, конечно же, искренне и с огромнейшей отдачей любить детей, отдавать им все свое время, всю свою жизнь и даже порой жертвовать и временем для себя. Работаю в должности педагога социального уже 3-й год. Очень хотела стать учителем, оказывать помощь деткам, защищать. День учителя мы встречаем на мажорной ноте. Высокие результаты централизованного экзамена, множество победителей предметных олимпиад, республиканского, областного уровня, научно-исследовательских конференций. Поэтому итоги работы радуют, поэтому от всей души хочется поздравить педагогов не только Октябрьского района с наступающим профессиональным праздником и сказать, что действительно это праздник, которым мы, педагоги, гордимся, потому что гордое слово «учитель» на всех языках мира произносится с величайшим почтением и уважением.
Той, хто вядзе за сабой. Этымалогія слова «педагог» адлюстроўвае важную сутнасць прафесіі. Не проста дзяліцца ведамі, адкрываць новае, зацікавіць і павесці ў вялікі свет. Юлія Устінова, Константин Лебедзеў. Навіны. Віцебск. Ратаўнікі ў белых халатах. Прадстаўнікі Віцебшчыны заваявалі серабро 5-х адкрытых рэспубліканскіх спаборніцтваў брыгад службы хуткай медыцынскай дапамогі. На працягу некалькіх дзён за перамогу змагаліся больш за 20 каманд з Беларусі, Расіі, Казахстана і Узбекістана. Спаборніцтвы ўключалі і тэорыю, і практыку. На кожным этапе сітуацыі максімальна набліжаныя да рэальнага жыцця. Пра тых, каму часам залічаныя секунды неабходна выратаваць жыццё чалавека, наш корэспандэнт Інна Падрэцкая. Брыгада хуткай дапамогі заступае на чарговае дзяжурства на маштабным мерапрыемстве да Дня настаўніка. Задача, як заўсёды, адказная – пры неабходнасці аказаць экстранную і неадкладную медыцынскую дапамогу удзельнікам. Гэта патрабуе пэўных навыкаў. Медыкі працуюць у камандзе, зладжанай і часткова сямейнай. Вместе работаем с 2020 года, когда я устроилась на скорую помощь. Здесь уже присутствовал сотрудник наш. Вот, здесь познакомились, здесь стали вместе работать. И вот так сложилось, что даже в одной бригаде. Дежурства бывают насыщенные, бывают прям сложные дежурства. Но в целом мы всегда ко всему готовы. Поступает вызов, мы оперативно собираемся, выезжаем. Не всегда знаем, что нас там ждет. Разом з сям'ёй Байковых у брыгадзе працуе фельдшер Вадим Козлоўскі. На хуткай ён ужо больш за 20 гадоў. Да пацыентаў калег аператыўна дастаўляе вадзіцель Валерый Галыня. Гэтай жа камандай прадставілі Віцебшчыну на 5-х адкрытых рэспубліканскіх спаборніцтвах брыгад службы хуткай медыцынскай дапамогі, дзе заваявалі серабро. Спаборніцтвы ўключалі тэорыю і практычныя заданні, максімальна рэалістычныя. Ацэньваліся хуткасць прыбыцця на месца здарэння, зладжанасць дзеянняў і прыняцце рашэнняў у экстранных ситуациях. Была задача такая, что у пациента было помимо инфаркта было удушение, плюс поражение электрическим током, плюс он отравился грибами, плюс отравился фосфорорганическими соединениями. То есть нам надо было за 10 минут решить, что здесь правда, что неправда, и помочь пациенту. Это было сложновато. Вот. В реальной жизни бывают запутанные, но не настолько. Я, конечно, очень рад за бригаду, что выиграли, они молодцы. Несложно, я своей бригадой знаю, что они работают хорошо, отлично справляются. Сёння брыгады хуткай дапамогі сапраўдныя ратаўнікі ў белых халатах. Гэта людзі, якія часам за лічаныя секунды робяць усё магчымае, каб пацыент выжыў. Інна Падрэцкая, Артём Варзоў, Навіны, Віцебск. 50 гадоў творчасці, стылю і прызнання. У Віцебску адкрылася выстава, прымеркаваная да паўвекавога юбілею кафедры дызайну і моды Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта. У экспазіцыі прадстаўлены лепшыя работы выпускнікоў розных гадоў. Афішы, падборкі з фотасесій модных калекцый, тэкстыль, а таксама праекты па дызайне інтэр'ера, гарадскіх паркаў, работы графічнага і мультымедыя дызайну. Дыпломныя праекты студэнтаў адлюстроўваюць накірункі і стыль Віцебскай школы дызайну, якую ведаюць не толькі ў Беларусі, а і далёка за яе межамі. Мы представляем ту школу, которая была когда-то организована в 1975 году. В то время работало 8 преподавателей, было всего 10 студентов. На данный момент преподавателей уже 37, и студентов гораздо больше, примерно около 80 человек на каждом курсе. Несмотря на большое количество преподавателей, которые являются людьми очень разными, креативными, конечно же, мы все вместе, нас объединяет дизайн, нас объединяет то, что мы, наверное, не похожи на других. Большая половина работ не вошла, конечно, в экспозицию. И нам пришлось делать как бы коллаж из разных работ, иногда из разных тем. Но при этом мы немножечко поделили по специальностям. Здесь, я думаю, все получилось. Выпускнікі кафедры дызайну і моды Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта сёння працуюць па ўсёй краіне ў галіне дызайну касцюма і тэкстылю, графічнага, мультымедыйнага і дызайну прадметна-прасторавага асяроддзя.
Падчас правядзення абласнога фестывалю кірмашу працаўнікоў вёскі дажынкі 2025 у Чашніках праваахоўнікі вобласці будуць несці службу ва ўзмоцненым рэжыме. У райцэнтры створаны аператыўна-сітуацыйны штаб для каардынацыі сіл і сродкаў. Для бяспекі гасцей і жыхароў рэгіёна патрапіць на лакацыі свята можна будзе праз прапускныя пункты. Акрамя таго, у Чашніках часткова перакрыюць рух транспарту. Для координации всех сил и средств, находящихся в городе и районе, в период проведения фестиваля будет работать оперативно-ситуационный штаб. В его состав войдут не только сотрудники органов внутренних дел, но и все заинтересованные ведомства. Для обеспечения охраны общественного порядка возле сценической площадки будет создана режимно-ограничительная территория. Для удобства прохода граждан будут работать 5 фильтрационных пунктов. Для обеспечения беспрепятственного доступа граждан в зону проведения мероприятий будут работать 14 пунктов пропуска. Также будет ограничено дорожное движение в центральной части города. Праваахоўнікі рэгіёна зробяць усё магчымае для таго, каб абласны фестываль кірмаш працаўнікоў сяла дажынкі 2025 прайшоў спакойна і бяспечна. Следчыя установілі абставіны дарожна-транспартнага здарэння, у выніку якога загінулі 2 чалавекі. Аварыя здарылася ў Браслаўскім раёне. Нецвярозы бяспраўнік за рулём легкавога аўтамабіля выехаў на паласу сустрэчнага руху, збіў веласіпедыста і ўрэзаўся ў бетонную агароджу. У выніку 63-гадовы веласіпедыст і 23-гадовы пасажыр аўтамабіля загінулі. По результатам расследования 28-летнему мужчине предъявлено обвинение по статье «Нарушение правил дорожного движения лицом, управляющим транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения, повлекшее по неосторожности смерть 2 лиц». И по статье «Управление транспортным средством лицом, не имеющим права управления этим средством, если это деяние совершено неоднократно». С санкцией прокурора к нему применена мера пресечения в виде заключения под стражу. Раней мужчына неаднаразова меў праблемы з законам, прыцягваўся да крымінальнай адказнасці за угон і хуліганства. Акрамя таго, не меў права кіравання транспартным сродкам, за што таксама неаднойчы нёс адказнасць. Начная прагулка з наступствамі. Да віцебскіх праваахоўнікаў звярнуліся супрацоўнікі гарадскога прадпрыемства, якое спецыялізуецца на добраўпарадкаванні і азеляненні. З Кіраўскага моста ў абласным цэнтры зніклі больш за 560 дэкаратыўных раслін, якія высаджвалі для ўпрыгожвання Віцебска. Урон склаў звыш 2000 рублёў. Оперативниками управления уголовного розыска совместно с коллегами из железнодорожного РОВД, а также с использованием республиканской системы мониторинга общественной безопасности установлено, что злодеяния совершили жители Орши, 18- и 20-летние парни и 21-летняя девушка. Накануне вечером молодые люди приехали в Витебск, чтобы провести время в ночном клубе. Около 2 часов ночи молодежь отправилась к вокзалу, чтобы уехать домой. Прогуливаясь по мосту, одного из парней привлекли цветы. Он сорвал несколько штук и преподнес своей избраннице. Маладыя людзі затрыманы. Па дадзеным факце праваахоўнікі праводзяць праверку, па выніках якой дзеянням кампаніі будзе дадзена прававая ацэнка. Тым часам беларускія батутысты заваявалі залатыя медалі ў камандных турнірах на 3-х гульнях краін СНД ў Азербайджане. У жаночых спаборніцтвах нашу краіну прадстаўлялі чэмпіёнка Беларусі Яна Лебедзева, майстар спорту міжнароднага класу Кацярына Яршова і сярэбраны прызёр алімпійскіх гульняў Віялета Бардзілоўская. Жаночы поспех замацавалі мужчыны. На вышэйшую прыступку гонару ўзняліся 2-разовы алімпійскі чэмпіён Іван Літвіновіч, майстар спорту міжнароднага класу Андрэй Буйлоў і майстар спорту Рэспублікі Беларусь Станіслаў Яскевіч. Міністр спорту і турызму Беларусі Сяргей Кавальчук павіншаваў каманду. У прывітальным лісце ў прыватнасці гаворыцца: «Прыміце шчырае віншаванне з камандным трыумфам. Кожны з вас унёс свой асабісты ўклад у гэтую выдатную перамогу. Вы бліскуча справіліся з пастаўленымі задачамі і ў чарговы раз пацвердзілі высокі ўзровень беларускай школы скачкоў на батуце. Хай гэты поспех натхняе вас на новыя здзяйсненні і дапамагае дасягаць яшчэ большых вышынь». Канец цытаты.
Хоккейны клуб «Віцебск» атрымаў 2 перамогі над наваполацкім «Хімікам». У стартавай сустрэчы балельшчыкі шмат галоў не ўбачылі. Адзіную шайбу віцябляне забілі ў авертайме. У паўторным паядынку перавага мядзведзяў была больш відавочнай. Яны ўзялі верх з лікам 3-0. У абодвух матчах дакладнымі кідкамі ў саставе «Віцебска» адзначыўся Яўген Саламонаў. Паспяховая гульня дазволіла камандзе з берагоў Дзвіны ўзняцца на 5-й радок у турнірнай табліцы. У сваю чаргу аршанскі «Лакаматыў» у двухраундавым супрацьстаянні не здолеў справіцца з авіятарам. Чыгуначнікі пацярпелі 2 паражэнні, 0-4 і 2-7. Важныя і самыя цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал, далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. І на гэтым выпуск навін завершаны, а з вамі развітваюся. Да сустрэчы! По информации Витебска Белгидромета, по области будет облачное с прояснениями надворья. Ночью пераважно без опадков. Днем местами невеликие дожди. Ночью и раницей у особных районах слабый туман. Ветер усходний, паўднёва-усходний 3,8 метров за секунду. Температура ночью +1, +6, местами заморозки до 0, -2. Днем +10, +15. У Витебску в облачное с прояснениями надворья. Ночью без істотных опадков. Днем магчымы невялікі дождь. Ночью и раницей слабый туман. Ветер усходний, паўднёва-усходний 3,8 метров за секунду. Температура ночью +2, +4, днем +11, +13.